Чаму Лукашенку павезлі ў краму і на чый бізнес ён вастрыць зубы? За што і наколькі пасадзілі буйных начальнікаў і які шторм нарабіў бяды ў Брэсце? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко паехаў на шопінг. У Мінску з пафасам адкрылі першы нацыянальны гандлёвы дом. Гэта вялікі цэнтр, дзе будуць прадаваць толькі беларускія тавары. На ўрачыстае адкрыццё прыехала цэлая дэлегацыя. І сам Лукашенко, і старшыня Савета Рэспублікі Качанова, і кіраўнік Мінска кухараў. Лукашенку павадзілі па крамах, паказалі торбы, мэблю і пакармілі блінчыкамі. Ён, у сваю чаргу, адразу подзяліўся марамі адкрыць такія ж цэнтры ў гарадах России. Хотелось бы, чтобы вот мы над этим подумали, а не то, что мы за полцены отдаем каким-то жуликам, и они наш товар продают в России, а потом мы их сажаем пачками в Беларуси в тюрьму за взятки. Я понял тоже. Акрамя таго, Лукашенко жорстка выказаўся пра вынікі працы набліжаных да яго бізнесменаў. Апошнім часам людзі, якія купляюць кватэры ў забудоўшчыка Дана Астра, масава скардзяцца на якасць. Маўляў, абяцаюць адно, а па факце бяда. Цякуць трубы, стаяць крывыя вокны і шмат чаго ў тым жа духу. Пры гэтым Дана Астра належыць сербскім бізнесменам братам Карычам, якія вельмі блізкія да Лукашэнкі. З яго падачы братам даўно ўжо дастаюцца вельмі добрыя праекты ў Мінску. Гэта і комплекс Мінск-Свет, і гандлёвы цэнтр Дана Мол, і сумна вядомы будынак з калонамі ў самым цэнтры сталіцы, на Кастрычніцкай плошчы. Яго, дарэчы, Карычы не асабліва саромеючыся упрыгожылі не нейкай там беларускай сімволікай, а проста гербам сваёй сям'і. І больш за тое, на Карычаў працуе нявестка Лукашэнкі Лілія. Раней яна была там намесніцай дырэктара. Цяпер жа Лілія Лукашенка кіруе мастацкай галерэяй, якая, праўда, належыць усё тым жа Карычам і іх кампаніі Дана Холдынгс. Таму здавалася, што ў лукашэнкаўскай Беларусі кампаніі Карычаў можна калі не ўсё, то многае. Яны паводзілі сябе адпаведна. У дамовах Дана Астры было прапісана, што пры будоўлі кампанія можа мяняць праект так, як заўгодна, без усякіх узгадненняў з будучым жыхаром. Але ж цяпер Лукашенка, які вельмі любіць публічна пакрасавацца ў ролі народнага заступніка, заявіў: «Хай усё перарабляюць, інакш, цытата, адкажуць так, як адказваюць усе ў Беларусі. Прасцей кажучы, сядуць». Вось толькі з'яўляецца пытанне: а хто адкажа? Самі Карыча альбо крайнім зробіць нейкага прараба ці якіх дробных начальнікаў? Адказ на гэтае пытанне, напэўна, вы ведаеце і самі. Таксама з падачы Лукашэнкі беларускіх пешаходаў пачнуць заганяць пад зямлю, бо яму вельмі спадабаўся падземны пераход побач з новым гандлёвым цэнтрам, зроблены па новай тэхналогіі, без раскопывання дарогі. І цяпер Лукашенка загадаў будаваць такія ж па ўсіх гарадах Беларусі. Праўда, тут адзначым, што урбаністы даўно ўжо заклікаюць адмаўляцца ад падземных пераходаў. Іх, як правіла, размяшчаюць там, дзе хочуць чыноўнікі, а не там, дзе трэба людзям. Іх доўга і дорага будаваць. Яны нязручныя для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Ды і ўвогуле, падземныя пешаходныя пераходы замацоўваюць прыярытэт аўтатранспарту над пешаходам. Прасцей кажучы, падыход, што горад для машын, а не для людзей. Ад гэтага апошнім часам увесь цывілізаваны свет намагаецца якраз такі адысці. Але ж у Беларусі ёсць свой адзіны і галоўны урбаніст. Так што чакаем. Тым часам падобна, што Лукашенко паціху адціскае бізнес у свайго так званага сябра. Гаворка пра БНБК, беларускую нацыянальную біятэхналагічную карпарацыю, якая вырабляе угнаенні і камбікорм. БНБК – гэта дзецішча сям'і былога прэзідэнта Кыргызстана Курманбека Бакіева. Пасля кыргызскай рэвалюцыі 10-го года ён разам з жонкай і дарослымі дзецьмі схаваўся ў Беларусі па запрашэнні Лукашэнкі. На радзіме Бакіеў і яго малодшы сын завочна асуджаныя на 25 і 30 гадоў адпаведна за вымагальніцтва, адмыванне грошай і замах на забойства. Але ў лукашэнкаўскай жа Беларусі яны салідныя спадары і бізнесмены, якія і стварылі карпарацыю БНБК. Дарэчы, кіруе ёю яшчэ адзін збеглы кыргызскі чыноўнік, былы прэм'ер Данияр Усенов, завочна асуджаны ў Кыргызстане на пажыццёвы тэрмін. Дык вось цяпер у БНБК ёсць пэўныя праблемы. На нядаўняй нарадзе Лукашенко публічна выказваў незадаволенасць працай карпарацыі і яе фінансавымі паказчыкамі. А былыя сілавікі з Белпол заявлялі, што па іх інфармацыі у БНБК заліваюць грошы з беларускага бюджэта, але кампанія не выконвае планы і мае вялікія даўгі і неаплачаныя крэдыты. У выніку 19 снежня Лукашенко загадаў, каб у кіраўніцтва БНБК увайшоў прадстаўнік дзяржавы, а цяпер журналісты «Зеркала» заўважылі і іншыя змены, звязаныя з акцыямі. Калі коратка, то раней доля беларускай дзяржавы у БНБК была ўсяго толькі 25%, але зараз чыноўнікі дазволілі самі сабе выпускаць дадатковыя акцыі карпарацыі, а гэта значыць, што такім чынам доля дзяржавы у кампанії
кампаніі можа пачаць расці. Вынікам гэтага можа стаць ціхая, павольная, але непазбежная нацыяналізацыя карпорацый. Не факт, канешне, што гэта выратуе прадпрыемства, цалкам магчыма, што атрымаецца яшчэ горш. Згадаем той жа Мёрскі металапракатны завод, які паспяхова працаваў роўна да таго моманту, пакуль яго не адціснула беларуская дзяржава. Прагназаваць, што будзе з БНБК як з кампаніяй, пакуль цяжка, але ж падобна, што кыргызскіх дзеячаў усё ж адсунуць ад кармушкі. Чарговы гучны суд над буйнымі начальнікамі дзяржаўных заводаў. Абвінавачаныя намеснік дырэктара МТЗ Сергей Сиротенко і першы намеснік гендырэктара Белаза Олег Стяпук. Іх судзілі за карупцыю, а канкрэтней за хабар у асабліва буйным памеры. Па версіі следства, грошы яны атрымлівалі ад швейцарскай кампаніі. Выракі сур'ёзныя, абодвум далі па 11 гадоў калоніі. Акрамя кіраўнікоў па той жа справе судзілі і 5 іх падначаленых – тэхнолагаў, інжынераў, загадчыкаў вытворчасці. Там прысуды таксама жорсткія, ад 7 до 12 гадоў. Праўда, невядома, ці дасядзяць начальнікі свае вялікія тэрміны, бо, магчыма, спрацуе традыцыйная схема для сваіх, і праз 2-3 гады іх памілуюць і адправяць падымаць нейкія калгасы, як гэта было ўжо не раз засуджанымі за карупцыю чыноўнікамі ці кіраўнікамі. Сілавікі затрымалі беларуса, але не змаглі запісаць з ім відэа. Паводле інфармацыі медыазоны, мужчыну завуць Артём Кабылкоў. Падобна, што яго затрымалі за рэпосты забароненых уладай медыарэсурсаў. Таксама мужчыну прымусілі зняцца ў відэа, але каяцца перад сілавікамі ён не захацеў, заявіўшы, цытата: «Свае дзеянні ў сетцы інтэрнэт каментаваць адмаўляюся». Шторм у Брэсце нарабіў бяды. Гаворка, праўда, не пра метэаз'яву, а пра новы карпянкоўскі атрад сілавікоў. Байцы шторма ўламіліся ў жыллё беларуса, які прыехаў на святы ў Брэст з Польшчы. Мужчыну скруцілі і прымусілі зняцца ў відэа. І цяпер абяцаюць яму вялікія праблемы. Па версіі сілавікоў, затрыманы нібыта кідаўся на міліцыю падчас пратэстаў у 2020 годзе. А гэта значыць, што будзе крыміналка і да 7 гадоў калоніі. А на БТ пахваліліся маштабнай зачысткай у Полацку і Новополацку. Прапагандысты кажуць, што сілавікі схапілі больш за 30 чалавек, звязаных з мясцовымі чатамі раварыстаў. Маўляў, у гэтых чатах публікаваліся заклікі да пратэстаў і абмяркоўвалі планы па звяржэнні ўлады. Паказалі і некаторых затрыманых. Іх прымусілі каяцца на камеру і прызнавацца ў падпісках на забароненыя каналы. А КДБ канчаткова забраў ва ўладальнікаў дамен Тутбай, а разам з імі і дамены шматлікіх іншых праектаў – Афіша Бай, Ребёнак Бай і гэтак далей. Пра гэта паведаміла Яўгенія Чарняўская, дачка заснавальніка партала Юрыя Зісера. Што будзе далей адбывацца са старонкай Тутбай, сказаць пакуль цяжка. Не выключана, што ўлады вырашаць зрабіць нейкі прапагандысцкі праект пад той жа назвай і неўзабаве з'явіцца нейкі медыа-Франкенштэйн. Тут нагадаем, што ў маі 2021 года беларускія ўлады знішчылі Тутбай, які быў найпапулярнейшым беларускім парталам. Частку кіраўнікоў і журналістаў арыштавалі, некаторых пасля адпусцілі, але галоўная рэдактарка Марына Золатава і дырэктарка Людміла Чэкіна былі адсуджаныя на 12 гадоў калоніі. Думаў, што пашанцавала, а на самай справе наадварот. Гродзенец вырашыў выпіць кавы з аўтамата ў мясцовай прадуктовай краве, але забыўся там на сваю барсетку, дзе была вялікая сума грошай, агулам было больш за 9 000 даляраў. Яе знайшоў іншы пакупнік, вось толькі радаваўся ён нядоўга. Яго вылічылі па камерах і затрымалі проста тады, калі ён у наступны раз прыйшоў у тую ж краму. Мужчына ўжо вярнуў амаль усе грошы, але гэта яшчэ не канец. Цяпер яму можа пагражаць крыміналка за крадзеж і да 3 гадоў зняволення. Ну і каб падняць настрой перад святочнымі выходнымі, паслухайце навагодняе віншаванне ад легендарнага Маляваныча. Новы год, Раство Христова, каляды – гэта святы, якія мы любім з самага дзяцінства за смак мандарынак, за пах навагодняй ялінкі, за іх атмасферу чараўніцтва і казачнасці. Апошнім часам спрабуюць нам сапсаваць смак гэтых святаў. І ўсё ж такі, насуперак усяму злому, я хачу павіншаваць вас. Ніхто не зможа адабраць у нас радзімы, свабоды і праўды, калі яны ўнутры нас, у нашых сэрцах. Ніхто не зможа адняць у нас веры, надзеі і любові, пакуль мы разам. Я зычу вам, вашым дзецям, вашым блізкім і сябрам здароўя, радасці, сілы духа. Падтрымлівайце і беражыце адзін аднаго. І давайце глядзець у будучыню з надзеяй. Усё будзе добра. Што ж,
Гэта быў апошні выпуск навінаў гэтага няпростага года. Дзякуй, што вы правялі яго з намі і дзякуй за кожны ваш каментар, падпіску, лайк ці нават дызлайк. Мы віншуем вас са святамі і шчыра жадаем, каб у наступным годзе і ў Беларусі і па-за яе межамі нарэшце наступіў мір і спакой, каб споўніліся ўсе вашыя жаданні, а ўсе навіны былі толькі добрымі. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. З надыходзячым Новым годам!